Польская тэлевізія прадстаўляе фільм з серыі «Падарожжы Цюхці поўнай прыгодаў». Кульпаны кохаю подрузе, далекі і цаўкем не дузе, а жавы за добры прыгоды аддадзём остатні выходы. Dlatego w podróż wyruszamy i was także zabieramy. Jajolotem, kulpolotem, żabolotem, śmiecholotem. Uwaga, wszyscy wsiadać! 3, 2, 1, start! Золотый бумеранг. Австралия. Ой, Цюхці, глядзі, Мішка на батарэйках. На якіх батарэйках? Гэта жывы мядзведзь Кала, яны тут жывуць. Глядзі, Цюхця, завадныя кенгуру. Завадныя? Жывыя кенгуру, і яны тут жывуць. Апалы і зумруды. А гэта сапраўдныя коні і людзі. Гэй, спадары, гэй, гэй, спадары. Апалы і зумруды, алмазы, золата. Гэта, відаць, мясцовы дыялект. Апалы і зумруды, алмазы, золата. Апалы і зумруды, алмазы, золата. Гэй, сябры! Апалы, ізумруды, алмазы, золата, на іх мове гэта прывітанне? Ты не разумееш? Апалы, ізумруды, алмазы, золата. Гэта шукальнікі каштоўных камянёў і золата. Аўстралія поўная каштоўных камянёў. Што з імі сталася? Апалы, ізумруды, алмазы, золата. Ага! Гэй, чаго ты тут шукаеш? Тут могуць хадзіць толькі шукальнікі золата. Я хацеў вас прасіць. Ідзі адсюль. Бягом, у нас няма часу на глупствы. Табе гэта не падабаецца? Мне таксама. Прыгожы капялюх. Дзякую. Бумеранг. А ку-ку? Маніка. Прыгожыя ўзорыкі. Узорыкі прыгожыя, дзіркі ў добрай маці гары брыдкія. У маці гары? Пачынаю на золку і ўсё. Але навошта табе гэтыя камені? Як навошта? Яны ж каштоўныя. О, вітанкі, дымочкі. Цюхічка, хвацкі Цюхічка. Мы чараўнікі старой Аўстраліі. Памажы нам. Безумоўна, такім файным хлапцам як не дапамагчы. Добрая гара ў бядзе, і толькі ты можаш ёй дапамагчы. Як я магу ёй дапамагчы? Я зараз патлумачу. Моніка, гатова? Ага. Ой, што гэта? Уцякайце адсюль зараз жа. Я як раз'юшуся, ператвару вас у ізумрудныя скалы. Ходу, братцы, у ногі! Хутенька, хутка! Дзякуй вам ад імя добрай, маці гары ды ўсіх чарадзеяў. Вялікі дзякую. Няма за што. Рады былі дапамагчы.
Калі ласка, на памяць. Дзякую. Ой, які цяжкі гэты бумеранг. Ён хіба залаты? Трохи улево. Не-не-не, трохи управо. Добре. А давай пачнем збіраць сувеніры з нашых падарожжаў. Давай, я не магу дачакацца наступнага.